Ну што ж, шаноўнае спадарства, стартавы свісток, і мы бачым, што адбываецца супрацьстаянне японскага брамніка Дайкі супраць беларускага нападніка Чарвяка. І вось мы бачым, што брамнік зборнай Японіі вырашыў троху падрамаць. У гэты час з тыла праводзіцца атака Чарвяка. Ну вось мы бачым, што брамнік зборнай Японіі насамрэч не спіць, але троху страчвае кантроль за гульнёй, і атака пераходзіць на фланг. Чарвяк прасоўвае. Не, мы бачым, што пазіцыйнае зараз наступленне ідзе. Угу. І мы бачым, што брамнік зборнай Японіі нешта западозрыў і правярае наяўнасць мяча. Ага, мяч на месцы, мяч пад кантролем, а значыцца, можна далей падрамаць. Тым часам гэтым карыстаецца нападнік зборнай Беларусі Чарвяк. І вось ён ужо праходзіць па флангу. Вось яго выкід рукі. І вось ён бярэ мяч пад кантроль, і мяч уже ў яго ў далоні, і вось мяч каціцца да яго, і брамнік зборнай Японіі Дайкі нічога не заўважае і працягвае драмаць. І вось Чарвяк пераможна адсоўваецца назад у тыл і адыходзіць да сваёй брамы і радасна пазірае за сваім супернікам. Ну вось брамнік японскі нешта зразумеў. І вось ён правярае, зараз ён будзе правяраць кантроль над мячом. І ён бачыць, што мяча няма, а дзе ж мяч? Няўжо Чарвяк завалодаў мячом? Гэта сур'ёзная параза зборнай Японіі. На гэтым всё. Шаноўнае спадарства, мы скончваем нашу трансляцыю. Дзякуй, што былі з намі.